Нагадайте мне. Вітаю, шановне господарство. Дякую велике організаторам за запрошення, можливість удільничати у сьогоднішній конференції. Мій тут виступ. Моє сповіщення буде переважно таким невеличким ретро-оглядом, ретроспективою тих подій по русифікації топонімів в Білорусі. Ну і, можливо, які пропанови той стан, в яким ми знаходимося сьогодні. У белорусской топонимичной системе за апошние стагоддзі, за эти 250 годов, про які мы кажем, сегодня многие из нас, отбылись кардинальные змены и вельми заганные з'яви, чужародные уплывы. Коли не лічыць коротких перыядаў национального адраджэння, найбольш плённых, з якіх был период конца 1980-х, початку 1990-х, той найлепшы час найноўшай гісторыі, то гэта быў пераважна час знішчэння згубных перанайменняў і надання новых, часта абсурдных найменняў. Прытым гэтыя перанайменні наватворы ігнаравалі ўсе, конечно, законы беларускай мовы і элементарную логіку. Адбывалася замена самабытных народных, спрадвечных назваў, і гэта палітыка была скіраваная на планамернае вынішчэнне ўсёй нашай ідэнтычнасці, літвінскай беларускай ідэнтычнасці. Яна выявілася ў перанайменаваннях назваў гарадоў, мястэчак, вёсак, нават гідронімаў, ну уже не кажучы пра вуліцы, там ввогуле катастрафічна гэта ўсё адбывалася і вельмі з высокім адсоткам перанайменняў. Ну і, конечно, все гэта было скіравана на тое, каб знішчыць памяць, знішчыць нацыянальную прыналежнасць да гістарычнага нашага вялікага княства літоўскага, но пазней, каб знішчаць і беларушчыну у тых праявах, у якіх яна развівалася вось такія кароткія адлікі. Чым яны гэта абгрунтоўвалі, расійскія захопнікі? Найперш яны абгрунтоўвалі гэта змаганнем з паланізацыяй, маўляў. І я прывяду одну цытату по перанайменню вуліцы, як было абгрунтоўвалася. Некоторые улицы и переулки носят устаревшие польские названия, лишенные смысла и значения, несродные русскому духу и не соответствующие значению самых городов как центров русской администрации. Из одной этой цитаты можно зразуметь, чим яны кіраваліся. И я хочу сказать, что вот эти перанайменні треба разглядать урочище агульных процессов русификации, які шли только несколько, сегодня уже шмат подавали попередние выступовцы прыкладаў, така саме некалькі таких яскравых датаў, яскравых прыкладаў у розны перыяд. Ясна, што калі ішлі войны, гэты працэс не да гэтага было, замароджваўся, гэта была катастрофа іншага кшталту, і та ж сама вайна з Наполеоном Расійскай імперіі, пазнейшыя войны. 1772 год, час Кацярыны II. На захопленных Россией по первым поделе землях Беларуси были скасованы Витебское, Инфлянское, Мстиславское и Полоцкое воеводства. Отповедно переутворены Могилевскую и Псковскую губернию. Хочу сказать, что каждая такая административно-территориальная реформа, и она имела на мэце найперш не нешта там упарадкаваць, полепшить, а она имела на месте разбурить склавшуюся мясцовую супольнасць. Эти территориально-административные пераделы, и они разбурали то, что складывалось стагоддзямі, ці пазней дзесяцігоддзямі, это треба было разбурить. И бачите, як яны тут били, можно сказать, в этой русификации з усіх гармат. Інший приклад, 1776 год, позбавление на загад той самой российской императрицы, Магдебургское право самокіравання городов мястэчак на далучэнне на России гвалтоўна беларускай тэрыторыі. Это был могутнейший так само удар. Наступное, уже інший император, там короткая адліга была, как памятаеце, час царавання Павла I з 1796 по 1801 год. Некие спробы гэтага цара нешта рэфармаваць у России. Ну, в России, звычайна, гэтыя все спробы сканчаюцца, ведомо чым, толькі 5 гадоў пакіраваў, яго ж сразу забілі. Наступны уже император Александр I. І што мы бачым, нават тады ўжо пачалося забіранне храмаў іншых канфесій, хоць гэта ще не быў раздар. 1804 год, старажы, як прыклад яскравы, Гарадзенскі касцёл, Маці Божай, ведамы нам як фаравітаўта, гвалтам быў забраны ў каталікоў, перасвечаны ў праваслаўны храм. Ну, пазней саветы давяршылі гэта, узарваўшы гэту святыню, разбурыўшы цэласнасць гарадзенскага архітэктурнага ансамбля. 1823 год. Указом того же самого российского цара Александра I заборонено же храм Беларуси отправлять детей на учебу в зарубежные университеты.
200 гадоў прайшло, фактычна бачым, што яшчэ юрыдычна не дайшло да такой забороны, але де-факта гэта каланіяльная адміністрацыя, якая ў Беларусі ўжо забірае. Не па тэме майго выступа, невялічкая рэмарка. Нават ёсць такі ўжо від сачэння і від рэпрэсій, як адсочваюць усіх дзяцей, якія пасля выпускнага класа паступаюць за мяжу, і адпаведна збіраюць спісы з адпаведнымі мерамі да класных кіраўнікоў і да адміністрацыі школаў. Пра гэта яшчэ, здаецца, ніхто не пісаў, но гэтыя факты ўжо зафіксаваны. Так ёсць. Змена ландшафту, еще один из таких разбуральных ударов. 1830 год. Зруйнование поражения российского императора Николая I. Это один из самых маршальских был царов дочини до Беларуси, кіраваў аж 30 годов. Ось нездарма Путина сегодня параўноўваць з ім. 1825-1855. 30 годов он кіраваў, пакуль не зганьваўся ў Крымскай вайне, не пацерпеў паразу. Значит, зруйнование исторического центра Берасця на выспах, где Мухавец упадае ў бух, перанос города за 3 вярсты на ўсход. Пабудова на месцы старажытная берасцейская дзядзінца, крэпасці или расійскага гарнізона. Ну, і зразумела, што найперш гэта трэба было разбурыць старажытнае Берасце. Потому что у военных мэтах, по сутнасці, толькі ў 1941 годзе пры нападзе фашыстаў яно выкарыстоўвалася расейцамі як военны абарончы аб'ект. Ну і асабліва жорсткая русифікацыя пачалася пасля здушэння паўстання 1863 году, канешне. Тады ж была забарона ў 1865 годзе друкаваць кнігі лацінкай, гэта быў таксама моцны удар па топаніміцы. І масавы характар, вот это пашла ўжо магутная хваля, ўжо блізей да тэмы майго спавешчання. Пераіменаванні гэтай масава пашлі ўжо 1866-1868 годах, як першая такая хваля. Их будет еще несколько. Янов тады Иванова переименовали, к прикладу, Ельск, Николаев, Житомир, Благовещенская. Ось про зняведание передачи литеров сполучения ИО с латинской мовы мёры и лёзна переиначили на мёры и лёзна, что до сегодняшнего часу заховывается это ганебное нявечанне. Некоторые мясцовыя назвы перакладалі на расійскую мову і потым яны навязваліся як да зваротнага перакладу на іншыя мовы. Прыкладам, шляхецкія вуліцы станавіліся дваранскімі, нават перакладаліся на беларускую мову так, вялікія большімі, рынкі базарнымі плашчадзямі. Апроч таго, некаторыя новыя аб'екты атрымлівалі палітызаваныя альбо падкрэслены каланіяльныя назвы. Прыкладам, Каломенская вуліца ў Менску, Муравёўскі сад, Муравёўскі завулак, Сувораўскі спуск у Магілёве, Муравёўская вуліца ў Бабруйску. Ну, потым ад Муравёва адышлі, дзякуй Богу, але Сувораўскіх, ведаеце, колькі урбанонімаў, колькі іх назваў звязаных з Суворам засталося. Ну и наступная, конечно, страшная хваля, это после большевистской революции 1917 года, когда малописьменными идеологами для новых поселищ придумались такие советизованные российские назвы. Про их сутность и милагучность, у Кости, зразумела, можно мерковать по таких яскравых назвах. Отчаянный, борец, борьба, безбожник, герой, двигатель, 9 студеня, зара новой жизни, Красная площадь, луч солнца, непобедимый, победитель, путеводная звезда, рассветная, рашительный, спутник мира, труд, уютный, шлях селянина. Так и по-белорусски звучало. Наўмыснае стиранне гістарычнай памяці нашай выявілася ў знішчэнні спрадвечных назваў нашай топанімікай, і за савецкім часам азначаліся масавыя перанайменні беларускіх паселішчаў. Найбольш характэрныя і такія важныя страты згубы. У 1923 годзе ігумен быў на чэрвень переименованы, Вызна на Чырвоная Слобода, но Вызна ведаеце чаму, тому що там був один з центрів Слуцького повстання антибольшевицького. У 1932 году, в 1932 Койданова на Дзяржинск, тому что поблизу было место народження Феликса Эдмундовича, советского деяча, много этих дзяржинских улиц усюди так само. У 1934 году Качерычи на Кировск были изменены назва, ну, нарешті в 1939 году Менск на Минск. У 1945 году Пропойск на Славгород. У 1954 Рудобелка стала Октябрьский. У 1961 Шатилки стали Светлогорским. У 1962 году Дрыса стала Верхнедзвинском. У той час, еще до Другой Сусветной войны, наиболее широкие такие переименования отбывались
у 1938-39, зауважте, масові розстріли і пік так само перейменування одночасно. Тобто вони били з усіх гармат, у всіх кірунках у нас. Тоді змінили назву аж на 67 поселищів. Ну і наступна хваля була, я про її ще скажу, це 1964 год, коли переименовали більше 300 населених пунктів. І вони оживлялися, звісно, формально з різних причин, обґрунтовувалося, що це пошук більш мілагучних формів, зрозуміло, що це з глядача російської мови все відбувалося. Знищення топонімів, що не відповідали комуністичній ідеології, назви некоторих населених пунктів утворалися зовсім штучно, без зв'язку з місцевою історією і топонімікою, поводле ось принципом російської мови, а потім перекладалися ці найменії на білоруську. Некоторые топонимы они лечили, что это образливые, меняючи нациск, наприклад, язва, і вони прочитали як язву і полічили, що це треба місцевість переименувати. Мартишки, що відовочно, через все, від імені Мартин, і вони прочитали як мартишки, відповідно переименовували. І такі ось, коли вже казати більш по науковій класифікації, що це семантичні групи назви, які трапили під цей ідеологічний терор, можна поділити на кілька груп, їх до 10 вилучають науковці, но я приведу, може бути, основні 5. Це назви, які нагадували про особу царського імператора, білогвардійського походження, наприклад, Романова, вони зв'язували це з прозвищем царської династії, Господи, Троцька, Панічі, Панська, Корниловичі, Юденичі, с прозвищами відповідних історичних персонажів зв'язано, поэтому все это переименовывалось. Ну, некоторые вёски, там Романовичи, например, мы на счастье заховались, але шматде топонимы, в основе яких лежало имя Романа, они были зменены. Другая это великая группа, это назви, зв'язані з релігією, з релігійним культом, покольки час военного атеизма надійшов. Такие назви, як Боги, Божий двор, Игумен, монастир, Святоцк, Святий Дух, Царковище, Попова, Лука, Гапони, все це переименовувалося. Третя група, назви, утворені від мянушек, нібито з глядища тих знавців, які цим займалися, в Глухосі, знову ж кажу. Брухачі, Дурнєвичі, Синябрухи, Неумуваки. Сюди трапляли так само і топоніми, які зміщали трапні соціально-історичні характеристики. Старці, Махаєди, Сермяжанка, Сироватки, Торбінка, Бесхлебичі. Так звані отживельные назви, овечки, быки, кобыльчицы, конский бор, кабаны. Все это переименовывалось. В нашем местности, я со Шучинщины, вёска такая быковка, но она оцелела. Як они не навязывали, это на веки, все равно местные люди называли эту вёску, и она засталась, все ж таки офиційна быковка. До речі, оттуль походит там народился такий персонаж, Сергей Маскевич, был ректор Городенского университета, пізніше міністр адукації, ну, який був таленовитим досить науковцем, фізиком, але пішов в номенклатуру і таким чином стратився, можна сказати, для Білорусі. Хоч закінчив він білоруську школу, я так само закінчив цю школу, Раковицька школа в Шучинському районі, а директором у нас якраз так ліричне відхилення, пробачте, був Костевич, Георгій Костевич, це племінник Михася Василька, з роду тих самих Костевичів, що і Макар Кравцов. Але вертаюся до назви, до топонімів. Знову ж таки, назви, які були, вони мінялися на політизовані, на совєтські, їх процьма була, і їх процьма зостається до сьогоднішнього часу. Наступна група, які підпали під невічення, це назви етноніми і назви, які свідчили про мовний вплив сусідніх народів. Таких нешмат було поселищ, але вони перейменовувалися. Ляхи, Мазуровка, поляки, Жандова Вулька, Жидовичі, Жидова Буда і інші подобні. Характерний приклад невічення такого, це так само наші городи, де мінявся нациск, і наш Нясвіж культивували весь час їх Несвіші. Хіба вельми значна частка сьогоднішнього населення Білорусі так ось називає до нашої прикрасті цей город судовництва. Те ж саме Мазир, Мозир, який не зробили ще з м'яким знаком на кінці. Мінявся нациск, мінявся і род. Містечко Острина, знову ж таки, з моєї місцевості, скажімо, приклад, який став Остріно, а пізніше вже на білоруську мову стали офіційно перекладати як Острина.
як Астрыно по-беларуску, хаця гэта спрадвеку было мястэчка Астрына. Таксама не вечыліся назвы, які ўтрымлівалі літары Ё з кропачкамі. Вось гэта Ё, которая і сёння на шыльдах можна пабачыць, ты едзеш і напісана азеры, не азёры, а азеры, невядома ці там беларусы, ці азербайджанцы жывуць. Іві, гэта такая таксама на аўтастанцыі недавно яшчэ, вот яны уні складовыя не навучыліся рабіць, там і уе, вот так вот на аўтастанцыі літарамі. Все гэта, конечно, і смешна, недарэчна, і вельмі жалобна і жалостно, тому что это не вечные назвы, яны нават гідронімы. І найбольш яскравы прыклад гэта, конечно, гідронім нашай вялікай Рахінь Нёман, які стаў немым Неманам. І вось гэта ўзмоцнена культура. Як мы з гэтым не змагаліся, вось значная частка насельніцтва все ж таки гэта прышчапілася. Расейцы не змагаліся увесь час з этой літарай Ё, яны ўсе гэта рабілі. Некаторыя кажуць, што версія, таму што было пролетарская газета цяжка набіраць за тымі кропачкамі. І вось з того часу яны пачалі не вечыць этой назвы. Яшчэ некалькіх характэрных, можа, прыкладаў. Я больш займаўся гарадзеншчынай, поэтому з сённяшняй Гарадзенскай обласці. Такія назвы, напрыклад, як Конскі Бор, яны здаваліся чужынцам неблагазвучнымі. Гэта вёска Калясолаў, што на Смаргоншчыне, в 1969 годзе стала Бярозавай, Рощай. А вёска Кабыльнікі на Наваграджыне в 1964 Клёны. Далей былі Ушылцы, Гудагайскі сельскі савет Астравецкая, в 1964 годзе Лазоўка. Наступная яскравая назва, звязаная з нашым адным нацыянальным героем, вёска Балванішкі, там, дзе нарадзіўся Зыгмунд Мінейка, знакаміты дзеяч, нацыянальны герой Грэцыі, удзельнік вызвольнага паўстання 1863 года, які ўцёк з катаргі і праславіў сябе на грэцкай зямлі. З таго года яна гэта вёска, вот, з 69-го стала называцца Зялёны Бор. Будзёнаўка до 1949 года быў Святы Дух. Краснасельскі, нават тут яны знявечылі, бо Краснае Сяло заўсёды знакамітыя здабыўчыя шахты. Ваўкавыскі раён все равно на свой капыл перайначылі Краснасельскі. Кабакі сталі Снежная, это Халынкаўскі сельскі савет, Зельвінскі раён. Галімшчына, Івейскі раён, Ліпнічкаўскі сельскі савет стала цэнтральная. Массовое улучшение в эту белорусскую топонимическую систему российской могут назвы привело до змянения словневого складу топонимики, який стагоддзямі формовался натуральным чином. Тысячи были введены в нас в участках. Буду завершать, на жаль, не вкладаюсь. Хочу тут сказать, что вот еще один яскравый приклад русификации на мапах, что сегодня отбывается заганная практика. Вёска Мяшетнікі, Мастовскі район, яны на мапах пишут Мішетнікі. Мяшетнікі это от мяхи, мяшки, ой, зразумела, ворки, в сенсе мяхи, мяшки, стали Мішетнікі. Пункт Духіструве, знакомитая мясцовасць каля Гальшанаў, Тюпішкі, яны падаюць як тупішкі. Вельмі шмат такого. Ну і напрыканцы ще 2-3 хвілін дазвольце про то, что згадывал спадар Зянон, что знішчэнне просто физичное гэтых населенных пунктов. Микротопонимов, это я уже не кажу, там где были ручаины с назвами, и все у советов были ручей номер 1, ручей номер 7 и так далее. Переутворялись в каналы, осушивались и так далее. Тенденция вось по лічбах проведут тогда зменшение населенных пунктов. 1964 год. У Беларуси было 30 211 розных населенных пунктов. Это города, местечки, вёски, хутары. 1968 уже 29 342. Далее 1974, это официальные известки. 27 442. Ну, в Городенской области не так было страшно, але по Беларуси больше катастрофично в целом. 1981 еще больше, чем на 1000 зменшилось. 26 299. 1999 год, уже наш час наближен, 23 459 засталося только. И у апошней звестки на 1 студеня 2024 года было 115 городов, 85, які они называют городки, или почварная такая аббревиатура ГП, поселок городской типа, это спрадвечное белорусское местечко, это культура, это особенная тема знищення. 22 991 вёска, и агулом у Беларуси
на 1 студеня 2024 года было уже только 23 191 населенный пункт. Что робит Звездкин? Просто хаты стоят, сады есть, заместо того, как выкористать сады, все корчуется, меняется ландшафт, стоит пыл, клубы пыла приезжают, выкопывают ров, бульдозерами спихивают хаты, закопывают, засеивают поле. Мы в свой час шукали мясцовость Тупальщина, вот мы с сябрами, жила маль 30 годов тому, шукали садибу Юлиана Бакшанского, удельника вызвольного повстания 1863. Но нам удалось знайти уже только несколько кавалков битой цеглы на ускрайку поля, а сегодня, я думаю, что эту мясцовость уже будет вельми тяжко нам идентификовать. Так возникают старожитные фольварки, поселища. И все это урочище з того агульного этноциду уже завершаю, про что казали в 1925 году Рафаэль Лемкін, это, до речі, народженец, Рафал Лемкін, вёски безводная, что на Зельнищине, увел понятый геноцид. Перший він дослідував переслід армянів найперший і ввів ці поняття, які були замацовані в міжнародному праві, на міжнародному рівні. Так ось всі ці заходи русифікаційні по знищенню нашої ідентичності, вони абсолютно підпадають під це означення наименення геноциду. Я думаю, що в міжнародних документах треба це буде в перспективі лоббировать, пробивать. Ну а що дотичиться одродження наших там топонімів, епонімів, це особливі теми. Пробачте, не вкладаюся трохи. Дякую.